Доброго ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! Цудоўна, што вы далучыліся да нашай кампаніі. Літаральна некалькі дзён засталося до конца каляндарнай восені і хутка. Разам будзем сустракаць зіму. А я ўвогуле не заглядваю ў каляндар. Навошта? На уроку настаўніца на дошцы напіша, якая сёння дата. І ці не ўсё роўна, якая? Ты хочаш сказаць, табе каляндар не патрэбны? Не-а! Вясёлыя і шчаслівыя дзён не заўважаюць. Кася, але каляндар спрыяе парадку ў жыцці. Безумоўна. Дзякуючы календару мы ведаем, калі ў нас будні, а калі выхадныя. Калі святы, а калі дні нараджэння сяброў. Вось святы, выхадныя і дні нараджэння ведаць трэба. Пагаджуся з вамі. А ў астатнім каляндар рэч не такая ўжо і карысная. Толькі для цябе, Кася. А, напрыклад, земляробы без календара ні туды, ні сюды. Им необходимо докладно ведать, коли сеять, коли жать. Спозднися с посевом, не вырасти добрый урожай. Спозднися со жнивом, застанешься без хлеба. Земляробы придумали календар? Давайте потекаемся разом. Продак нашага календара з'явіўся ў старажытным Егіпце, дзе земляробства залежала ад ракі Ніл. Разам з егіпецкай цывілізацыяй той каляндар праіснаваў 4000 годдзі. Ого! Няўжо ў старажытным Егіпце хлебаробы былі такімі адукаванымі, што прыдумалі каляндар? Яго прыдумалі жрацы, бо ад ураджаю хлебаробаў залежаў росквіт егіпецкай цывілізацыі. А паколькі Егіпет знаходзіцца на поўначы Афрыкі, дзе клімат гарачы, і дажджоў там амаль не бывае, уся надзея была на раку Ніл. З Ніла бралі ваду, каб паліваць зямлю? Не, Кася, Ніл сам кожны год шырока і надоўга разліваўся і насычаў зямлю вільгаццю і карысным глеем. Дзякуючы Нілу егіпцяне некалькі разоў за год здымалі ўраджай са сваіх палёў. Таму і важна было ведаць, калі Ніл разальецца і напоіць зямлю, каб можна было сеяць. Менавіта. Да кожнага разліву неабходна было падрыхтавацца, прачысціць каналы, паправіць плаціны. А калі ж настане той важны дзень? Колькі да яго засталося часу? Адказы на гэтыя пытанні шукалі жрацы. І шукалі не на зямлі, а на небе. А чаму? Слухай, егіпецкія жрацы былі таленавітымі матэматыкамі і астраномамі. Добра ведалі зорнае неба. Як? Тэлескопа ўжо ў той час яшчэ не было, не вынайшлі. Кася, прыборы іх былі самыя простыя. Адвес і дошчачка з расчэпам. Жрацы, як сцямнее, падымаліся на высокія будынкі і доўга і уважліва ўглядаліся ў неба. Нешта вылічалі і запісвалі на папірусе. Яны заўважылі, што сонца на сваім шляху па небе пераходзіць з аднаго сузор'я ў іншае. На працягу года сонца наведвае 12 сузор'яў. Адсюль і пайшло дзяленне года на 12 месяцаў. Правільна здагадалася, Кася. Таксама старажытныя астраномы заўважылі, што пасля летняга сонцастаяння ў небе на досвітку з'яўляецца самая яркая зорка – Сірыус. Гэта мы яе сёння так называем – Сірыус. А старажытныя егіпцяне звалі яе Соціс. І вось пасля з'яўлення ў небе гэтай зоркі Ніл пачынаў разлівацца. Вось той таямнічы знак для земляробаў. З'яўленне зоркі Сірыус пасля летняга сонцастаяння. Так, Кася, і жрацы пачалі адлічваць час ад аднаго з'яўлення Сірыуса да другога. І гэты прамежак часу сталі лічыць годам, бо сонца праходзіць свой гадавы шлях ад аднаго летняга сонцастаяння да другога. Таму каляндар старажытных егіпцян называецца сонечным, а зорка Сірыус стала яго асновай. Зразумела. І зусім не складана было прыдумаць сонечны каляндар. Дастаткова было уважліва паназіраць за небам. І крыху падумаць, падлічыць сёе-тое. А Сірыус настолькі яркая і бліскучая зорка,
што ў небе яе лёгка заўважыць без усялякіх тэлескопаў. З'яўленне Сірыуса на досвідку лічылася пачаткам Новага года ў старажытным Егіпце. Пачакайце, улетку Новы год егіпцяне святкавалі пасля летняга сонцастаяння? Так, уяві сабе, Сірыус з'яўляўся, Ніл разліваўся, Новы год пачынаўся. Які цікавы каляндар! І такі доўгі шлях прайшоў. Карыстайся календаром, Кася. Гэта вельмі зручна. Дамовіліся. Я ж не магу прапусціць святы, выхадныя і дні нараджэння сяброў. А таксама мульцікі. О, мультики, давайте глядеть. Я вось трошки сумую по матыльках. Хочу, каб яны хутчэй прачнуліся і зноў кружылі ў сваім прыгожым вальсе над кветкамі. Кася, паглядзі на каляндар і падлічы, праз колькі месяцаў прыйдзе вясна і зноў з'явяцца матылькі. І без календара магу адказаць, што матылькі з'явяцца не хутка. Сябры, а вы ведалі, што матылькі не чуюць? Зусім нічога не чуюць? Зусім, але яны адчуваюць вібрацыю, якая папярэджвае іх пра прысутнасць драпежнікаў. Сапраўды. А ведаеце, колькі важыць матылёк? Як пялёстак ружы? Амаль Потап. Калі быць дакладным, то як 2 пялёсткі ружы. Пушынка! Нягледзячы на тое, што матылькоў не развіты слых, зрок у іх нармальны. Уявіце сабе, кожнае вока матылька складаецца з 6000 драбнюткіх лінзаў. А я чытаў, што і на апетыт матылькі не скардзяцца. Праўда, матыль можа з'есці ў 2 разы больш, чым важыць сам. А, што там у яго за ежа? Нектар? Яшчэ і садавіна. А некаторыя трапічныя матылькі п'юць слёзы жывёл. Фу, яны ж нясмачныя, салёныя. А ведаеце, дзе ў матылькоў знаходзяцца датчыкі смаку? На вусах? Не, на лапках. Матылькі распазнаюць ежу, стоячы на ёй. Дзіўна, ці зручна так есці? А ведаеце, што матылькі жывуць нават у Арктыцы? Я была ўпэўнена, што матылькі любяць цяпло, а холад не пераносяць. У Арктыцы бывае якое-ніякое, але лета. Так, таму арктычныя матылькі вельмі адрозніваюцца ад яркіх трапічных. У Арктыцы матылькі нязграбныя, з празрыстымі крыламі. Адзінае месца, дзе ўвогуле не выяўлены матылі – Антарктыда. Няхай матылькі спяць, а мы пакуль што паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. А вы ведаеце, якія насякомыя бачылі дыназаўраў? Ого, дыназаўрыкі зніклі, а гэтыя насякомыя жывуць і ў наш час? Мурашы дажылі да нашых дзён. Лесік, гэта пытанне з падвохам. Адказвай на яго сам. Ну, добра. Гэта мурашкі. Відаць таму, што мурашкі надзвычай разумныя казуркі. Некаторыя віды мурашак карыстаюцца прыладамі для сваёй працы. Прычым выбіраюць самую падыходзячую прыладу з усіх магчымых. А я чула, што мурашкі вельмі дужыя. Так, яны могуць несці на сабе паклажу ў дзесяткі разоў цяжэйшую за іх уласную вагу. А яшчэ ў мурашыных сем'ях у кожнай мурашкі свае абавязкі. Ёсць здабытчыкі ежы, вартаўнікі, санітары. Будаўнікі. І нянькі, якія даглядаюць за малымі. Правільна, шмат прафесій асвоілі мурашкі. Яны працуюць і на карысць прыродзе, распаўсюджваюць насенне, апыляюць расліны, знішчаюць шкоднікаў. А якія мурашнікі яны будуюць? Ого-го, я бачыла ў лесе. Пагаджуся, Кася, выдатныя будаўнікі. У ход ідзе і трава, і трэскі, і гліца, пясок. І заўсёды яны ў справах. Варушацца і варушацца, а адпачываць калі? Раней лічылася, што мурашкі ніколі не спяць, а заўсёды працуюць на карысць свайго мурашніка. А хіба гэта не так? Апошнія даследаванні паказалі, што мурашкі спяць перарывіста, па некалькі хвілін,
Прыкладна 100 разоў за суткі. Сон на некалькі хвілін? Яны просто завісаюць? Правильно. Знешне гэта выглядае як завісанне. Аднак у выніку набягае больш за 3 гадзіны сну ў суткі. Ну, напэўна, мурашкам гэтага адпачынку дастаткова. Толькі не мне. Адпачнем зараз за праглядам цікавага мультфільма. Самы лепшы адпачынак – гэта прагляд мульціка. Мы ж не мурашкі. Мультфільм, сябры. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на прыгоды і прыемныя сюрпрызы. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! І ў нас сюрпрыз для нашых любімых гледачоў. Яшчэ адзін мультфільм. Глядзім, глядзім. Добра.